Нацыянальная мова беларусаў уваходзіць у індаеўрапейскую моўную сям'ю, славянскую групу, усходнеславянскую падгрупу. Пашырана ў асноўным у Беларусі, распаўсюджана таксама ў іншых краінах. Галоўным чынам у Польшчы, Расіі, Літве, Латвіі і Украіне. Якая ж яна сёння беларуская мова, раскажа наш госць. Сёння у нас у гасцях марцішка Тацяна Іванаўна, дырэктар сярэдняй школы нумар 5 горада Брэста. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Раскажыце, калі ласка, адкуль з'явілася беларуская мова? Ведаеце, мова – гэта жывая грамадская з'ява. І калі гаварыць пра вытокі мовы, пра яе станаўленне, пра развіццё, то гэта, канешне, непарыўна з яе гісторыяй і жыццём народа. І я хачу адрасаваць, напэўна, нас у недзе 3 стагоддзе да нашай эры, калі ўтвараліся супольнасці этнічных славян са сваёй мовай, са сваёй культурай. Яны так і называліся праславянскія. Свой пачатак беларуская мова бярэ яшчэ ў 3 стагоддзі. А як яна развівалася? Навукоўцы выдзяляюць 3 перыяды развіцця нашай мовы, і першы перыяд датуецца 10-14 стагоддзем. Гэта агульна-ўсходнеславянскі перыяд, калі развівалася старажытная руская мова, і сведкамі таго часу да нашых дзён дайшлі рукапісныя помнікі. Другі перыяд – гэта 14-18 стагоддзе. Тут абавязкова трэба сказаць пра Вялікае княства Літоўскае, калі наша старажытная беларуская мова была дзяржаўнай. Ну а трэці перыяд пачынаецца з 19 стагоддзя, дзе неабходна спыніцца на 20-х гадах мінулага стагоддзя, калі фарміравалася ўжо наша сучасная літаратурная мова і дзяржава наша, і менавіта на гаворках меншчыны утварылася наша літаратурная беларуская мова. Тацяна Іванаўна, на сённяшні дзень якія існуюць падвіды беларускай мовы? На сёння наша беларуская мова існуе ў 2 формах. Першая форма, можна абазначыць, гэта літаратурная беларуская мова, якая унармавана і падпарадкоўваецца пэўным правілам напісання і вымаўлення. А другая форма – гэта дыялектная форма, на якой размаўляюць нашыя бабулі, прабабулі ў вёсках. І калі паглядзець на нашу Беларусь, то можна выдзеліць тут паўночна-ўсходні рэгіён і дыялект, і паўднёва-заходні. Калі гаварыць пра дыялектныя словы, нават на адлегласці невялікай можна ўбачыць розніцу ў вымаўленні тых ці іншых слоў. Калі, напрыклад, паглядзець на камянеччыну ці пружаншчыну, то гэта будуць словы «хадзілі», «худылі», «рубылі», «дывыліся». Літаратурная мова «хадзілі», «рабілі». А калі паглядзець на палішукоў, то тут ужо будзе больш цвёрда, канешне. «Худылы», «рубылы», «дывылыса». І ў гэтым асаблівасць нашай мовы. Усе мовы перажываюць змены. Вось як змянілася беларуская мова асабіста ў апошні час? Да, мова – гэта жывая з'ява, і, канешне, адбываюцца пэўныя змены. Звязаны гэты змены з тым, што з'яўляюцца новыя прадметы, прыходзяць запазычанні з іншых моў. Ну і, канешне, трэба іх падпарадкаваць тым правілам, якія ёсць у нашай беларускай літаратурнай мове. Такім чынам, у 2008 годзе выйшаў закон аб правілах беларускай арфаграфіі і пунктуацыі, які стаў дзейнічаць з 1 верасня 2010 года. Ну і вось тыя змяненні, якія адбываліся на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў, канешне, былі адзначаны і выпраўлены ўжо на новы лад. Напрыклад, калі ўзяць такое напісанне, як яканне, правапіс «е», «ё», «я», то слово 9 быў выключэнне ў правілах, і ў першым складзе перад націскам пісалася літара «я», то у адпаведнасці з новымі правіламі там стала пісацца літара «я» ўжо, 9, напрыклад. Да? Калі ўзяць слова «ва» універсітэце, гэта было таксама выключэннем і не было нескладовым, а па новых правілах стала ўжо пісацца з унескладовым. Тацяна Іванаўна, ёсць да вас цікавае пытанне як да дырэктара школы. Як на сённяшні дзень сучасная школа садзейнічае распаўсюджанню беларускай мовы? Ведаеце, неабходна сказаць у першую чаргу, канешне, пра адукацыйны працэс. 1 верасня у нас адбываецца лінейка. І правіла нашай 5-й школы
калі лінейка складаецца менавіта з двух блокаў. Першы блок – гэта беларускамоўны, другі блок – гэта рускамоўны. Такім чынам мы вітаем нашых дзяцей, запрашаем беларускім словам. Ну і вывучэнне беларускай мовы, літаратуры пачынаецца з самага першага класа, калі дзеці вучаць яе ў гульнёвай форме. Гэта вывучэнне казак, напрыклад. І калі прыходзяць ужо ў сярэднюю, старэйшую школу, канешне, ідзе навучанне больш грунтоўнае ўжо беларускай мове. Канешне, беларуская мова – гэта правільнае вымаўленне, напісанне, а вось урокі літаратуры – гэта урокі жыцця. Гэтым я ўпэўнена. Паміма таго, што адбываецца адукацыйны працэс і вывучэнне ідзе на занятках звычайных, канешне, пашыраюцца веды вучняў на факультатыўных занятках. Ну і мы не можам адарваць адукацыйны працэс вывучэння мовы ад выхаваўчай работы. І ў плане выхаваўчай работы значнае месца адводзіцца пашырэнню ведання і распаўсюджання, напэўна, ведаў сярод дзяцей менавіта беларускай мовы, беларускай літаратуры, яе гучання. Напрыклад, калектыўная творчая справа, у якую ўключаюцца і дзеці, і бацькі, і настаўнікі. Кожная паралель у нашай школе прымае ўдзел непасрэдна ў гэтай калектыўнай творчай справе. Хтосьці рыхтуе конкурсы нейкія, хтосьці рыхтуе нейкія інсцэніроўкі, конкурсы чытальнікаў, напрыклад, і гэтак далей. Разам з тым хочацца адзначыць і тое, што вялікую ролю адыгрывае асяроддзе, у якім дзеці знаходзяцца. Адзін з кабінетаў нашай школы мае куток побыту беларусаў. І дзеці, калі знаходзяцца тут, то ёсць такое адчуванне, быццам бы яны вярнуліся ў мінулае стагоддзе, можа, у хатку нашых прадзедаў, прабабуль. Яны могуць убачыць тыя рэчы, якімі карысталіся, прылады працы, адзенне, вопратку нейкую. Гэта вельмі цікава. І пры вывучэнні пэўных твораў, напрыклад, як твора «Новая зямля», які з'яўляецца энцыклапедыяй беларускага жыцця, канешне, там многа слоў, якія дзеці не разумеюць адразу, а калі знаходзяцца ў нашым кутку побыту беларусаў, адразу ўсё становіцца зразумелым, для чаго гэта прылада і што з ёй рабілі, напрыклад. І, ў прынцыпе, яшчэ ёсць календар святаў розных, народных святаў, якія мы таксама традыцыйна праводзім у нашай школе. Гэта, напрыклад, тая ж самая масленіца, гэта, напрыклад, калядкі і многія іншыя святы. А ці вялікі інтарэс праяўляюць вучні да беларускай мовы? Ведаеце, магу сказаць вам адназначна «да». Асабліва, калі гэта маленькія дзеці. Яны з такімі вачыма глядзяць на новыя словы, якія трапляюцца ім у той ці іншай казцы. І калі настаўнік павінен расказаць, што гэта такое, яны вельмі зацікаўлены. Не магу сказаць, што знікае інтарэс і далей. Не. Таму што творы, якія вывучаюцца на працягу ўсяго навучання, яны выхоўваюць дзяцей. І таксама, разглядаючы тую ці іншую жыццёвую сітуацыю, яны размаўляюць на беларускай мове і ўжываюць тыя ці іншыя словы. І, ведаеце, ёсць і некаторыя моманты цікавыя у нас на уроках. Вось нядаўна мы вывучалі твор Уладзіміра Караткевіча, і там былі такія словы, радочкі з гэтага твора, калі восень ідзе па няголеным ржы шчыніў. І вось пытанне ў дзяцей, што ж гэта такое? Ну, калі з нівай мы разабраліся, за іржышчам таксама мы разабраліся, што такое няголенае. Да, і трэба ж, каб дзеці самі даследавалі гэта ўсё. І мы гаворым пра тое, як вы ўяўляеце сабе, што такое можа быць няголеным. І тут мы пераходзім на твар чалавека, я гавару. Вось вашыя бацькі, я думаю, многія голяцца з раніцы. Дзяцей непаразуменне. І разам з тым пытанне, дык што ж гэта бацькі іхнія робяць на самой справе, да? І калі мы пачынаем вобразамі жыць гэтага твора, то дзеці разумеюць, што гэта рэшткі саломы. І калі пераносім ужо на чалавека, на твар чалавека, тут ужо прыходзіць разуменне, што галіцца ў перакладзе, што абазначае слова? Яно абазначае брыцца. Сапраўды так. І, адпаведна, заданне дзецям. Прыйдзеце дадому, і ў бацькоў абавязкова сваіх запытайцеся: бацька, ці галіўся ты сёння з раніцы? Як будуць ганарыцца, я гавару, вашыя бацькі, да, што вы ў нас такія разумныя. Размаўляйце па-беларуску. Да.
Тетяна Івановна, калі зрабіць такі маленькі статыстычны аналіз, як распаўсюджана беларуская мова па тэрыторыі Беларусі? Ці ёсць такія рэгіёны, дзе на ёй размаўляюць штодзень, дзе робяць гэта часцей і больш? Ведаеце, цяжка сказаць пра рэгіёны, але можна зрабіць спасылку на перапіс насельніцтва, які паказаў, што больш 70%, а недзе 77% сваёй роднай мовай лічаць беларускую менавіта жыхары Брэсцкай вобласці. А за ёй ідзе Мінская, а потым Гродзенская вобласць. Хочацца сказаць, канешне, што найбольш размаўляюць на мове нашай, вось гэтай форме мовы дыялектнай. Гэта жыхары, канешне, нашых вёсак. І у нашых дзяцей ёсць гэта мажлівасць пабываць у сваіх бабуль, прабабуль, у вёсках, дзе адчуць вось гэту самабытнасць менавіта. Вось. А у гарадах таксама размаўляюць, мяне ёсць знаёмыя мае, якія ў паўсядзённым жыцці сваім размаўляюць на беларускай мове. І ведаеце, гэта вельмі прыемна адчуць і быць у зносінах з такімі людзьмі. Тетяна Івановна, вялікі дзякуй за нашу сённяшнюю ранішнюю размову. Жадаем вам поспехаў. Дзякуй і вам поспехаў. Дарагія тэлегледачы, мы нагадваем, што сёння ў нас у гасцях была марцішка Тетяна Івановна, дырэктар установы адукацыі сярэдняя школа нумар 5 горада Брэста.